Сябры, а вы задумываліся, расіяне нам, беларусам, сябры ці не? Ці можна скарыстацца іхнай прымаўкай такіх друзей за і в музей? Бо ёсць такое меркаванне, што от Пуцін паганы, там іхныя ўлады, а расіяне брацкі народ. Брацкі народ, які складаецца з іншых 100 паняволеных народаў. І дапоўніць вот это 100 паняволеных могуць і беларусы, бо ў нас адбываецца этнацид, геноцид у краіне, каб беларусаў увогуле не стала з падачы Кремля. Ну гэта ж вот простыя расіяне гэтага не хочуць, это ж вот брацкі народ. На эту тему выказаўся мудры чалавек Александр Рыкаў, блогер балаганаў, знакаміты блогер з Украіны, таксама мае там нейкія карані з-пад Масквы. Вы ж видели по их пропаганде, как относятся россияне к Беларуси. Не существует для них Беларуси. Это там где-то временно границы есть и дали Лукашенко поправить. У них же мировоззрение в голове, нет такого понятия, как отдельное государство Беларусь, отдельное государство Украина. Поэтому там тоже могут потом нарассказывать, что это наши исходные земли, придумал Беларусь Ленин и все эти истории.